Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Асобам, якія данацілі на рэабілітацыю згвалтаваную ў Варшаве беларускія Лізы, вяртаюць грошы. Дзяўчына памерла ў лякарні 1 сакавіка. Неўзабаве адкрыюць новы збор на пахаванне дзяўчыны. Напад на Лізу адбыўся 25 лютага, калі яна вярталася пешшу дадому. Злачынца кінуўся на дзяўчыну з нажом, прыціснуў да брамы, згвалціў і спрабаваў забіць. Ужо заўтра ў Варшаве а 6 вечара пройдзе марш памяці Лізаветы. Далучайцеся. Напярэдадні 8 сакавіка Александр Лукашенко сустрэўся з актывам Беларускага саюзу жанчын. Падчас сустрэчы дыктатар заклікаў беларусак, цытата, «ісці сцяной супраць ідэю child-free» і нараджаць дзяцей. Паводле Лукашэнкі сапраўдны сэнс жыцця для жанчыны стаць маці, а радасць мацярынства, цытата, не заменіць ні прэстыжныя пасады, ні заморскія курорты. У сваю чаргу дыктатар паабяцаў павялічыць матэрыяльныя выплаты пры нараджэнні дзіцяці, не скарачаць час дэкрэтнага адпачынку, а таксама палепшыць дзіцячую медыцыну. Вядома, што ў Беларусі рэкордна ўпала нараджальнасць. Гэтак у 2023 зарэгістравалі ўсяго 65 тысяч немаўлят. Тады як у 2019 годзе ў краіне нарадзілася больш за 87 тысячаў дзяцей. Пакінула больш за 800 негатыўных каментароў. У Магілёве затрымалі жанчыну, бухгалтарку аднаго з гарадскіх прадпрыемстваў за зневагу сілавікоў і Лукашэнкі ў інтэрнэце. Відэа затрыманай апублікаваў набліжаны да сілавікоў канал. На ім жанчына кажа, што з 2020 года пакінула 801 каментар на адрас сілавых структураў і прэзідэнта. Дзе цяпер затрыманыя, невядома. Францыя стала першай краінай у свеце, якая замацавала права жанчын на аборт у Канстытуцыі. За прагаласавалі 780 чальцоў парламенту, супраць 72. Адзначаецца, што папраўкі падтрымала 85% насельніцтва. Пасля гэтага на Эйфелевай вежы з'явіўся надпіс «Маё цела, мой выбар». Pour l'adoption, 780. У Чорным моры атакавалі расійскі патрульны карабель «Сергей Котаў». Пра гэта паведамляе украінская выведка. Паводле ведомства карабель базаваўся ў акупаваным Крыме і быў атакаваны марскімі дронамі. У выніку атакі судна атрымала пашкоджанні кармы правага і левага бартоў. Сергей Котаў спусцілі на ваду ў студзені 2021. Карабель быў узброены 2 гранатамётнымі комплексамі, артылерыйскай устаноўкай і 2 зенітнымі сістэмамі. Ягоны кошт каля 65 мільёнаў долараў. На борце судна было 60 чалавек. Пра іх лёс нічога не вядома. Літва можа забараніць увоз і транзіт сельскагаспадарчай прадукцыі з Беларусі і Расіі. Пра гэта паведамляе літоўскае выданне «Дэлфі». Эмбарга на аграпрадукцыю прапаноўваюць увесці сёлета з 15 красавіка да 1 чэрвеня 2025 года. Раней з падобным намерам выступіў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Ён адзначыў, што збіраецца звярнуцца ў польскі сейм, каб той заклікаў Еўракамісію увесці забарону на беларускія і расійскія харчовыя тавары. Мы живем ва ўмовах вайны, абвешанай Расіяй. І пытанне бяспекі і незалежнасці Еўропы ў галіне сельскай гаспадаркі і харчавання абсалютна гэтак жа важнае, як і пытанне военной бяспекі. Таму я спадзяюся, што мы, краіны гэтага рэгіёну, будзем казаць пра гэта ўсе разам. На польска-беларускай мяжы зноў вялікія чэргі. За сотні колькасць фуру, якія чакаюць уезду ў Польшчу, павялічылася ў 4 разы. Пра гэта паведамляе памежны камітэт Беларусі. Гаворка ідзе пра пункт пропуску Казловіча-Кукурыкі. Сваёй чаргі тут чакаюць 200 транспартных адзінак. Аднак найбольш загружаным маршрутам у краіны еўразвязу ёсць пункт пропуску Каменны Лог, Медзінінкай. За сутні тут аформілі ўсяго 89 фураў з 810. Складаная сітуацыя і з пропускам легкавых аўтамабіляў у еўразвяз перад польскім Тыраспалем. Паводле выдання «Точка» у чарзе чакаюць 350 аўтамабіляў. На гэтым зарабляюць мясцовыя, якія прадаюць месцы бліжэй да мяжы за $80. У Новаполацку за год скралі каля 60 тоннаў нафты. Сілавікі затрымалі 2 працаўніц аднаго з перапрацоўчых прадпрыемстваў гораду. Паводле следства жыхаркі Новаполацку пры адгрузцы нафты уносілі ў суправаджальныя дакументы заніжаны аб'ёмы. Груз прымалі 2 прадпрымальнікі з Менску і ліша гаруча-змазачных матэрыялаў злівалі ў спецыяльна падрыхтаваныя контейнеры ў Лепелі. Использовали масла для нужд своего автопарка, либо реализовывали третьим лицам.
Денежные средства от продажи товара фигуранты делили между собой. Шкоду прадпрыемству ацанілі на 64 тысячи рублёў. Цяпер фігурантам справы пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі за праўлашчванне альбо растрату нафтавых прадуктаў. У жудзені у выніку ДТЗ аўтобус знёс помнік супрацьтанкавай гармаце. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынай аварыі стаў інсульт кіроўцы. Дарожна-транспартнае здарэнне адбылося на вуліцы Савецкай. Кіроўца маршруту нумар 4 страціў кантроль над кіраваннем. Аўтобус вылецеў на тротуар і пашкодзіў не толькі помнік, але і агароджу каля жылога дому. Пра пацярпелых невядома. Кіроўцу шпіталізавалі. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.